Ратаўнік, афіцэр і сапраўдны беларускі волат. Майор МНС з Віцебска Андрей Жукаў вярнуўся з Расіі з узнагародамі прэстыжнага турніру па сілавым экстрыме. І гэты поспех – прыклад вялікай сілы духу. Атлет выступіў з сур'ёзнай траўмай нагі, якую атрымаў незадоўга да спаборніцтваў. Але, як прызнаецца сам спартсмен, сын дэсантніка і афіцэр не павінен шукаць адгаворкі. На маральна-валявых ён прайшоў усе этапы. У праграме былі пад'ём бярвяна, фермерская прагулка з цяжкімі прадметамі ў руках і станавая цяга. Вынік выступлення віцяблянина – бронза ў асобнай дысцыпліне і срэбра ў агульным заліку сілавога мнагабор'я. Сам Андрей упэўнены ў тым, што для супрацоўніка МНС быць моцным – прафесійны абавязак, а траўмы не нагода здавацца, гэта толькі праверка характару. Представители были 13 регионов Российской Федерации и один представитель из даже Северной Африки, студент у них был. Вот. Ну и представители, естественно, из Беларуси. Надо было за 1 минуту поднять бревно богатырское 100 килограмм, пробежать с коромыслом весом 250 килограмм и проделать фермерскую прогулку, суммарно 220 килограмм вес, в каждой руке по 110 килограмм, и поднятие на время за 1 минуту 200 килограмм становую тягу сделать. На морально-волевых качествах заканчивал турнир. 200 килограмм становую тягу сделал за 1 минуту 14 раз. Это довольно интенсивно, так скажем. Даже люди без травмы не всегда это могут сделать. Андрей Жукаў шмат гадоў папулярызуе сілавы экстрым. Геаграфія яго перамог ад Грознага да Саліхарда. Дарэчы, віцебскі асілак вядомы і сваёй спартыўнай дыпламатыяй. На турнірах ён частуе сапернікаў знакамітай глыбоцкай згушчонкай, якую просяць прывезці нават канкурэнты з Кітая.